А во, буслік, глядзі, як табе такое дрэва ў вазоне? Вялікае. Я б маленькае хацела. Добра. О, добры вечар, сябры! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы тут з буслікам фота розных хатніх раслін разглядаем. Бо так мне захацелася асабістую кветку мець. Але, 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 прывітанне усім! Добры вечар, Цёмачка. А давайце трэніроўку з мячом правядзем, я вам некалькі новых прыёмчыкаў пакажу. Ать! Не, нам не да трэніровак, Цёма. Мы мне новага сябра выбіраем. Не зразумеў. О, глядзі, буслік, які сімпатычны лімон. Ух ты, здорово! Мой новы сябар будзе ўсіх лімонамі частаваць. Цёма, ты лімоны любіш? Болей мандарыны, а што? Нестар, а мандарынавае дрэва можна ў вазоне вырасціць? А во, ёсць, глядзіце, хатняе мандарынавае дрэва. Якая прыгажосць! Тое, што трэба. Я выгульваць яго на вуліцы буду. Пачакайце, я зусім заблытаўся, слухаючы вас. Буслік, ты пра якога новага сябра гаварыў? Каго выгульваць збіраешся? Сваю хатнюю расліну, мандарынавае дрэва. Яно і будзе маім новым сябрам. Ну ты даеш, Буслік, расліну выгульваць. Гэта табе не сабака. Ой, я за сваім дрэўцам усё роўна на вуліцы гуляць буду. Што яму ўсё жыццё ў доме на адным месцы сядзець? Я пакажу яму наш двор, пазнаёмлю з іншымі кветкамі. Мандарынавае дрэва гэта ж расліна, зразумей ты. І што з таго, што расліна? Яна же жывая. Так, Нестар? Менавіта так. Скажаце яшчэ, што расліны і мову нашу разумеюць. Скажам. Слухайце, а давайце зробім так. Уявіце, што я фікус, які расцвёў. Паглядзі, Цёма, паглядзі, якая прыгожая кветка расцвіла на нашым фікусе. Ты такім прыгажуном стаў, фікус. Дзякуй табе, дружа, мне так прыемна гэта чуць. І што ў ім прыгожага? І не чуе ён цябе. А вось і чую, чую. І мне вельмі крыўдна, што я табе не спадабаўся. Я так стараўся. Цёма, ты яго пакрыўдзіў. І бачыш, пялёсткі ў фікуса апусціліся. Бо ў нас раслін таксама ёсць пачуцці, і мы адрозніваем настрой тых, хто знаходзіцца з намі побач. Значыць, калі мы з Буслікам, напрыклад, будзем сварыцца, расліны гэта адчуваюць? Безумоўна, настрой у нас таксама сапсуецца. А я гэтага не ведаў. А што любяць расліны? Мы, расліны, вельмі любім, калі пра нас клапоцяцца, паліваюць, удабраюць. А так прыемна, калі нас хваляць, кажуць добрыя словы, любуюцца намі. І мы запамінаем тых, хто гэта рабіў. Значыць, і памяць у раслін ёсць. Вядома, ёсць. А яшчэ мы вельмі любім музыку. Вось тут я з раслінамі падобны. Зараз сваю любімую мелодыю праспяваю. Слухайце. Ой, спыніся! І неадкладна! А чаму? Ты ж сам казаў, што расліны музыку любяць. Спыніся, калі ласка, прашу цябе! Цёма! Ну добра, добра, не трэба так нервавацца. Змаўкаю. Ад такой музыкі і ў мяне галава можа разбалецца. А ў раслін лісточкі пачынаюць скручвацца, а кветкі ападаюць. Ой, прабач, я не ведаў. А якую ж тады расліны музыку любяць? Класічную. Тадарам пам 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 табарам пам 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 табарам пам пам пам. Так, добра. Вельмі добра. Якая асалода яе чуць. Няўжо гэта ўсё праўда пра расліны? Так, Цёмачка, а яшчэ навукоўцы высветлілі, што расліны могуць распазнаваць пагрозу і нават дрыжаць. Ад страху? Так, Цёма. Няўжо? Яны могуць узаемадзейнічаць і нават клікаць на дапамогу. Ну і ну, зусім як мы. А яшчэ расліны паказваюць, колькі часу на гадзінніку. Не выдумляй, Буслік, гадзінніка ў іх няма. Адкуль яны пра час ведаюць? А буслік мае рацыю. Яны арыентуюцца па сонейку. Пялёсткі закрываюцца і раскрываюцца ў пэўны час сутак. Напрыклад, у 4 гадзіны раніцы прачынаецца шыпшына, у 5 мак, у 6 тюльпаны, ну і гэтак далей. А ў час, калі ідзе наша калыханка, пялёсткі. Некалькі якіх кветак закрываецца, а, Нестар? Ну, у гэты час кладуцца спаць тыя шыпшына і кветка лілейнік. Як усё гэта цікава. Так, вырашана, я таксама сабе кветку завяду. І мы з табой разам будзем нашы расліны на прагулку выносіць. Дамовіліся. Ага. Ну што, дарагія мае кветкаводы, а зараз будзем глядзець мульцік? Ой, глядзім. Глядзім. Эх, ну а зараз усім кветачкам і усім маленькім дзеткам час класціся спаць. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І вам добрай ночы, кветачкі. І цікавых падарожжаў у снах. Бывайце! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.